Майскія святы без пікнікоў у лесе. У Беларусі абмежавалі наведванне лясоў па ўсёй краіне. Звязана гэта праз пажарную небяспеку, бо акурат апошнімі днямі усталявалася сухое і цёплае надвор'е. Вітаю ў аб'ектыве, Віталь Баміна. Што яшчэ сёння ў нас? Велапрабегі і шмат дзяржаўнай сімволікі, як у Беларусі адзначылі свята працы і вясны. Под особым контролем стратегические предприятия, крупные предприятия страны. Это такие, как Нафтан, Мозырский НПЗ, Беларусь, Калий. На рэспубліканскім суботніку сабралі 16 мільёнаў рублёў, на 13% больше, чымся летась. Нужно понимать, что действительно вот в эти 13% закладывается инфляция. Наши заходнія суседзі 20 гадоў у еўразвязе. Што страціла Беларусь за гэты час? Мэтай інтэграцыі і вынікам стала, ў прынцыпе, кансервацыі гэтай паўсавецкай неэфектыўнай беларускай эканомікі. Пачынаем выданне са святочнай нагоды. 1 траўня каля сотні краінаў свету адзначаюць свята працы. Узнікненне традыцыі, звязанае з падзеямі больш чым 100гадовай даўніны. У гэты дзень у амерыканскім Чыкага працаўнікі выйшлі на мітынг з патрабаваннем увесці 8гадзінны працоўны дзень. З таго часу 1 траўня лічыцца сімвалам барацьбы за правы працоўных. А ці ёсць каму бараніць гэтыя правы ў лукашэнкаўскай Беларусі? Ірына Юрыева. Узнагароды ад чыноўнікаў, кветкі і безліч дзяржаўнай сімволікі. У Беларусі афіцыйна адзначаюць свята працы. Традыцыйна гэты дзень не абыходзіцца без канцэртаў ды народных гулянняў. А вось у Бярэзіне на 1 май пастанавілі яшчэ і ўдарыць роварным прабегам. За столетнюю историю этот праздник перекрутили, переформатировали, и люди даже многие не знают смысл его. В Беларуси он вообще называется теперь День труда и праздник весны, скажем так. И люди в этот день едут на дачи, у кого-то начинается огородный сезон. Пра сапраўдны сэнс свята працы ў сваім звароце нагадала Святлана Ціханаўская. Сёння ў нашай краіне святкуюць 1 траўня, дзень, які першапачаткова сімвалізаваў барацьбу за правы працоўных і адстойванне сацыяльнай справядлівасці. Аднак у Беларусі мы сутыкаемся з трагічнай іроніяй. Абвясціўшы 1 траўня святочным днём, улада актыўна душыць незалежныя прафсаюзы і абмяжоўвае правы рабочых. У чэрвені 2022 года Вярхоўны суд зліквідаваў Беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў і 4 яго сяброўскія арганізацыі. Старшыню асацыяцыі Аляксандра Ярашука рэжым кінуў за краты, прысудзіўшы 4 гады калоніі быццам за заклікі да санкцыяў. У зняволенні застаюцца і іншыя лідары беларускіх незалежных прафсаюзаў. Чым заміналі? Тым, што мы добра працавалі і працягваем зараз нам не працаваць міжнароднай арганізацыі працы, бо мы кантралюем усе выкананні ўсіх тых міжнародных канвенцый, якія беларуская дзяржава ратыфікавала, і мы пішам свае каментарыі на тыя парушэнні міжнародных нормаў, міжнародных канвенцый, якія робіць беларуская дзяржава. Цяпер у Беларусі засталася толькі праўладная федэрацыя прафсаюзаў. І яна нібыта мусіць абараняць правы працоўных. Але фактычна гэтая структура, якая больш за 20 гадоў падкантрольная Лукашэнку, мае зусім іншыя задачы. Перш за ўсё перадухіляць страйкі на прадпрыемствах ды выяўляць нелаяльныя рэжыму кадры, кажа Максім Пазнякоў. Гэта вось такой кантралюючы орган. Ну так, яны там адчытуюцца, калі дзесьці там, напрыклад, у частнай нейкай прыватнай кампаніі яны там адсудзілі там нейкі заробак, ці там, ну, такое, нейкія такія лёгкія парушэнні, якія можна там ўсё ж такі там патрэбна ж нешта рабіць, так, там нейкі від нейкую дзейнасць паказваць. Тым часам у Беларусі нарастае дэфіцыт кадраў на фоне ўнутрыпалітычнага крызісу. Паводле дадзеных Белстату за 3 гады колькасць працаўнікоў у краіне скарацілася амаль на 170 тысяч асобаў. Калі ў 2020 годзе ў беларускай эканоміцы былі занятыя амаль 4 мільёны 320 тысяч асобаў, то летась каля 4 миллионов 150 тысячаў. Такой дефицит кадров может продолжаться очень долго. Вопрос в том, где готовы остановиться власти Беларуси.
работе. Потому что от того, что у нас создается дефицит кадров, у нас в первую очередь страдает в целом экономика, это наш ВВП, это наша способность производить конкурентоспособную продукцию, это качество производства, это количество производства. Нястачу кадраў прызнаў і Лукашенко, ды запрапанаваў чарговую захаду, як скасаваць праблему. Может быть, правительству пришло время подумать о привлечении ушедших, тех же пенсионеров. Да таго ж, каб забяспечыць прадпрыемствы кадрамі, сёлета рэжым збіраецца ўвесці абавязковае размеркаванне для студэнтаў платнай формы навучання. Ірына Юр'ева, Белсат. Выбарчая камісія дадала прадстаўніцу аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння спадарню Коўшык у спіс выбарчага аб'яднання «Еўрапейскі выбар». У спісе яна будзе пазначана як Аліна Коўшык, а ў дужках поўнае прозвішча Коўшык-Петчыкоўска. Гэта дазволіць ёй балатавацца ў трэці склад каардынацыйнай рады. Пачатковай сваёй прапанове запытала ў спадарыні Аліны, ці гатова яна ўсё ж таки уключыцца ў выбарчы працэс пад сваім сапраўдным прозвішчам, альбо, калі не, то тады яна ў гэтым працэсе не ўдзельнічае. І спадарыня Аліна пагадзілася і даслала нам ліст, у якім напісала, што я пагаджаюся, каб мяне ўключылі ў спіс пад маім прозвішчам, напісала, як гэта прозвішча гучыць. Выбары пачнуцца 25 траўня і працягнуцца 3 дні. Цяпер ідзе працэс агітацыі, спісы кандыдатаў у трэці склад каардынацыйнай рады апублікаваныя. Агулам іх 12. Галасаваць можна і ў Беларусі, і за яе межамі. Каманда, адказная за рыхтаванне і правядзенне выбараў, абяцае зрабіць усё, каб працэс быў максімальна бяспечны. Амаль 16 мільёнаў рублёў выручыла дзяржава на бясплатнай працы падчас рэспубліканскага суботніку. Рэжым Лукашэнкі рыхтуецца пералічыць гэтыя грошы на падтрыманне сваёй любімай тэмы памяці пра вялікую айчынную вайну і на стварэнне чарговага цэнтру для мілітарызацыі моладзі. Пра тое, наколькі добраахвотным быў удзел у суботніку і чаму сродкаў сабралі ні больш, ні менш, Юлія Цяльпук. Прыборка тэрыторыі, маляванне плотаў і пасадка дрэваў цэнтралізавана і штогод. Рэспубліканскі суботнік сабраў амаль 16 мільёнаў рублёў, якія пароўну размяркуюць паміж мемарыяльным комплексам дзецям, ахвярам вайны і новым рэспубліканскім цэнтрам патрыятычнага выхавання моладзі на Берасцейшчыне. Прапаганда хваліцца, сёлета выручылі на 13% больш сродкаў. Нужно понимать, что действительно вот в эти 13% закладывается инфляция, да, то есть она здесь в данном случае, то есть мы говорим не про реальные цифры, а про номинальные. Конечно, мы не знаем структуры, да, там, что учитывалось в этом субботнике, какие там вообще показатели брались, да. Якія кошты на тавары і паслугі улічвае Нацыянальны статыстычны камітэт, не ведаем. Але гісторыя прыбыткаў суботніку расце і не заўжды адпаведна рэальнай інфляцыі, а лічба ўдзельнікаў штогод тая самая. Ідуць на бясплатную працу бюджэтнікі і не заўжды так ахвоча, як выглядае на відэасправаздачах і гучыць з вуснаў самага зацятага працаўніка. Мы никого не заставляем. Дело добровольное. Прыклад добраахвотнага збору сродкаў у тэлефоннай размове чыноўніцы Міністэрства аховы здароўя Менскай вобласці Натальи Боярской. Александра Александровна, а кто это у тебя придумал собирать наличные деньги на субботник? А как нам было собрать на субботник деньги? Обычно заявление о том, что удержать из заработной платы. Как это делается во всем современном мире. Срок был 1 день, Наталья Ларионовна. Как нам со всех собрать заявление? Як чуем, працаўнікі не самі з заявамі прыбеглі і сумняемся, што адлічэнне на суботнік з заробкаў практыка ўсяго сучаснага свету. Хутчэй, традыцыя краінаў СНД, за якую наймацней трымаецца беларускі рэжым. А если мы говорим про, там, я не знаю, про Европу, про Соединенные Штаты Америки, такого, конечно, понятия нет. В этих государствах альтернатива субботникам, это есть, скорее всего, как волонтерство, да, но это добровольное и волеизъявление конкретных людей либо конкретных компаний. Суботнік для шараговых беларусаў выглядае інакш, чым для менскіх чыноўнікаў. Напрыклад, у горадзе Чэрвень і гарадскім пасёлку Смілавічы настаўнікі і выхавальнікі дзіцячых садоў збіралі камяні. Дыктатар не зразумеў крытыкі з боку тэлеграм-каналу «Беларусь замкадам». Не то, что в твои времена, в мои была техника для сбора камней.
но надо деньги считать иногда. Бясспрэчна, бясплатная ручная праца самая эканамічна выгадная. Хто не хоча працаваць у вольны дзень, можа падаць прычыну адмовы ў пісьмовым выглядзе. З працы не звальняюць. Гэта не лічыцца быццам бы як прагул, да, калі неяўка на суботнік. Але гэта лічыцца як адзін з паказчыкаў нелаяльнасці, альбо палітычнай, альбо проста іерархічнай нелаяльнасці. Таму на суботнікі выходзяць у той самай колькасці асобы, якія трымаюцца за свае месцы ў дзяржаўных арганізацыях. Юлія Цельпук, Белсат. Пераносімся ў гарачую Грузію. У сталіцы Тбілісі працягваюцца пратэсты супраць прыняцця законапраекту аб празрыстасці замежнага ўплыву. Уначы спецназ некалькі разоў спрабаваў адціснуць пратэстоўцаў ад будынку парламенту, але яны шторазу вярталіся. Верховны прадстаўнік Еўразвязу ў справах замежнай палітыкі Жозеп Борель асудзіў гвалт і заклікаў улады забяспечыць права на мірныя сходы. Грузінскі спецназ ужыў супраць дэманстрантаў вадамёты, пярцовы спрэй, слезацечны газ, святло-шумавыя гранаты і гумавыя кулі. Пратэстоўцы узвялі барыкаду, заблакаваўшы столікамі з кавярняў і смеццевымі бакамі галоўны праспект Тбілісі імя Шаты Руставелі. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурабішвілі неаднаразова патрабавала ад сілавікоў спыніць разгон мірнай акцыі. У выніку а палове на 5-й раніцы спецназ адступіў. Вядома пра 63 затрыманых, іх вінавацяць у дробным хіліганстве і непадпарадкаванні паліцыі. 11 чалавек звярнуліся ў медычную установу па дапамогу. Сярод пацярпелых кіраўнік галоўнай апазіцыйнай партыі Грузіі «Адзіны нацыянальны рух» Леван Хабейшвілі. Паводле грузінскіх медыяў яго збілі спецназаўцы і палітыку зрабілі аперацыю на носе. Сёння парламент Грузіі прыняў праект закону ў другім чытанні, галасаванне ў канчатковым трэцім чытанні адбудзецца праз 2 тыдні. Пратэсты супраць законапраекту аб празрыстасці замежнага ўплыву пачаліся ў Грузіі 15 красавіка. Апазіцыя лічыць яго спісаным з расійскага закону аб замежных агентах і абвінавачвае кіроўную партыю працы на Расію. Расійская нафтаперапрацоўчая інфраструктура працягвае цярпець страты. Уначы адбылася чарговая атака на нафтавыя заводы. У выніку трапляння беспілотніка пачаўся пажар на разанскім НПЗ. Паводле мясцовага губернатара Паўла Малкова пацярпелых няма. У Міністэрстве абароны Расіі заявілі пра паспяховае збіццё дронаў у Варонежскай, Разанскай, Курскай і Белгародскай вобласцях. Украінскі бок здарэнне не каментуе, аднак паводле выдання «Украінская правда» начная атака была спецаперацыяй галоўнага ўпраўлення выведкі ўкраіны. Выданне пацвярджае значнае пашкоджанне разанскага нафтаперапрацоўчага заводу. Наступствы атакі ў Варонежскай вобласці пакуль удакладняюцца. Разанскі НПЗ ўжо зазнаваў напад дронаў 13 сакавіка. Тады завод спыніў 2 асноўныя перапрацоўчыя сістэмы. Паводле палітыкаў у сувязі з украінскімі атакамі на НПЗ ў Расіі канчаецца запас бензіну. 20 гадоў таму адразу 10 краінаў далучыліся да Еўразвязу, у тым ліку нашыя суседкі Літва, Польша і Латвія. Дзеля гэтага ім давялося прайсці даволі складаны шлях, правесці пэўныя рэформы, прыстасавацца да новых міжнародных рэаліяў. Што дало гэткае сяброўства Еўразвязу? Ці выйгралі жыхары тых краінаў і ці ёсць Беларусі месца ў адзінай Еўропе? Сюжэт Марыны Яновіч. 1 траўня 2004 года да Еўразвязу далучаюцца адначасова 10 краінаў: Польшча, Кіпр, Чэхія, Эстонія, Літва, Латвія, Мальта, Славаччына, Славенія і Угоршчына. З тых часоў эксперты канстатуюць у іх паляпшэнне ўзроўню жыцця, у тым ліку праз шчодрую фінансавую дапамогу ад Еўразвязу. Польша атрымала ад Еўразвяза ад 2004 па мінулы год больш за 160 мільярдаў еўра, і гэта толькі по одной самой буйной праграме. Але карысць не толькі ў фінансаванні. Для ўваходу ў Еўразвяз кожная краіна мусіць выканаць так званыя капенгагенскія крытэрыі: палітычныя, эканамічныя і юрыдычныя, агульныя для ўсяго аб'яднання. Еўразвяз гэта таксама прававая культура. Гэта пэўныя стандарты, па якіх гэтыя краіны развіваюцца. І, напрыклад, рабіць так, як у Беларусі,
зрабіць суды залежнымі ад волі адной ці некалькі асобаў, тут это просто немагчыма. Вядома ж, пазбегчы праблемаў не атрымліваецца. Еўразвяз перажыў ужо 3 моцныя крызісы – эканамічны, міграцыйны, ковідны. Цяпер змагаецца з крызісам военным. Россия работает на то, чтобы не только распался, но как-то дезинтегрировался внутри, в каждых странах, чтобы было побольше поляризации, чтобы мы в обществе не имели такого единства, как украинцы имеют против агрессии. Украина, дарэчы, мае статус кандыдата ў сябры Еўразвязу. Што да Беларусі, то за інтэграцыю з ім выказваюцца толькі 16% беларускай моладзі, паводле брытанскага аналітычнага цэнтру Chatham House. Але гісторык Яўген Красулін прыгадвае лічбы апытанняў 10-15-гадовай даўніны. За еўрапейскі выбар Беларусі. 70% сярод моладзі. І цяпер вось нам спрабуюць данесці, што вось у беларусаў рэзка змяніліся настроі. Прычым відавочна гэтыя настроі змяніліся за апошнія 2 гады, так атрымліваецца. Беларускае грамадства яшчэ ў 2020 годзе вельмі выразна показала, што яно падзяляе еўрапейскія каштоўнасці. Мы гаворым пра правы чалавека, пра павагу да чалавечай годнасці, пра вяршэнства права, пра незалежную судовую сістэму, а пра інстытуты дэмакратыі. Это тое, за чым людзі выходзілі на выбарах. Амаль год таму беларускія дэмакратычныя сілы агучылі стратэгічную мэту. Беларусь мусіць увайсці ў склад Еўразвязу. Беларусы – это вельмі таленавіты народ, людзі, якія маюць добрыя здольнасці, якія вельмі хутка адаптуюцца да самых розных умовах, шмат якіх накірункаў, якіх мы можам становіцца часткай еўрапейскай прасторы і энергетычнай, і эканамічнай, і сацыяльнай, і ў пытаннях адукацыі. Варта ўжо цяпер рыхтаваць для Беларусі адмыслоўцаў еўрапейскага ўзроўню, мяркуе эксперт, а таксама тлумачыць грамадзянам выгоды еўраінтэграцыі і цяжкасці на шляху да яе. Але ці гатовае беларускае грамадства да хуткай змены вектару з расійскага на еўрапейскі пасля перамогі дэмакратыі? Я, напрыклад, рэзка супраць, каб вось цяпер імгненна праводзіць падобны рэферэндум. Бо людзі яшчэ не падрыхтаваныя для таго, каб зрабіць сумленны асэнсаваны выбар. Калі ім дасць такую магчымасць, тады выбар будзе відавочны. 3 мільярды еўраў такі пакет эканамічнай дапамогі вылучыў раней Еўразвяз для будучай дэмакратычнай Беларусі. Кантактная група Рады Еўропы ў справе нашай краіны дзейнічае з лістапада 2022 года. А еўрапейскія суседзі не раз выказвалі гатовасць падтрымаць беларусаў на шляху еўраінтэграцыі. Марына Яновіч, Белсат. Лукашэнкаўскі ж рэжым усё больш набліжаецца да Расіі, здаючы Крамлю ўсё больш свайго суверэнітэту. Што прынёс уваход у аб'яднаную Еўропу, Польшы і Літве, і што страціла Беларусь, абраўшы іншы вектар, глядзіце ў наступным сюжэце. Рыхтуецца дом, у якім мы будзем жыць. Так у 2004-м акрэсліла ўваход у Еўразвяз маці першага літоўскага дзіцяці, народжанага ў аб'яднанай Еўропе. Нашая паўночная суседка – адна з 10 краінаў, што далучыліся да Еўразвязу ў выніку найбуйнейшага пашырэння блоку ў гісторыі. Паводле даследаванняў грамадскай думкі Еўракамісіі «Еўрабарометр», Літва і цяпер у ліку найбольш праеўрапейскіх краінаў. Паводле дзяржаўнага агенцтва звестак Літвы, за 20 гадоў чалецтва ў Еўразвязе сярэдні заробак і пенсіі ў краіне павялічыліся ў 5 разоў, а валавы ўнутраны прадукт на душу насельніцтва больш, чым у 4,5. Летась ён склаў 25 000 еўраў. З моманту ўваходу ў Еўразвяз колькасць кампаніяў у Літве вырасла больш як утрая. Нягоршыя паказнікі дэманструе і наша заходняя суседка – Польшча. Polska wstępowała do Unii 20 lat temu. Калі Польша вступала ў Еўразвяз 20 гадоў таму, узровень сярэдняга даходу жыхара складаў толькі 40% ад нямецкага. Цягам гэтых 20 гадоў Польша стала краінаю, у якой эканоміка развіваецца найхутчэй у Еўропе. Праз гэта сярэдні даход жыхара Польшчы павялічыўся да больш як 70% нямецкага ўзроўню. Экспарт Украіны Еўразвязу вырас за гэты час у 7 разоў, падкрэслівае эканаміст. Другая значная змена – змяншэнне беспрацоўя ў краіне з 23 до 3%.
3%. І калі адразу пасля ўваходу ў еўразвяз з Польшчы выехалі да мільёна жыхароў, то ўжо праз некалькі гадоў гэты працэс спыніўся. I trzecia zmiana wielka to jest to, co ludzie przede wszystkim zauważają. І трэцяя змена, тое, што перадусім заўважаюць людзі, гэта паляпшэнне якасці жыцця. Гэта новыя дарогі, моцна папраўленая інфраструктура, новыя аэрапорты, хуткасная чыгунка. Гэта прывяло да таго, што нават тыя, хто не можа сказаць, што ягоныя даходы, дзякуючы еўразвязу, моцна павялічыліся, бачаць няўзброеным вокам, што Польшча змянілася, стала сучаснейшай, чым была раней. Пашырэнне еўразвязу аказалася выгадным для новых чальцоў праз свабоднае перамяшчэнне паслугаў, капіталу і людзей, а таксама праз доступ да рынку, на якім 500 мільярда спажыўцоў. Да параўнання, у Расіі іх толькі 140 мільёнаў. Таму інтэграцыя Беларусі з усходняй суседкай няслушны выбар, мяркуе Алесь Чайчыц. Мэтай усяго гэтай мэтай інтэграцыі і вынікам стала, ў прынцыпе, кансервацыя гэтай паўсавецкай неэфектыўнай беларускай эканомікі, гэтых індустрыйных гігантаў, якія былі арыентаваны на савецкі рынок, але былі неканкурэнтаздольныя ў міжнародным маштабе. Праблемы беларускай эканомікі прызнае нават Лукашенко. Прежде всего, падение качественных показателей развития предприятий. Рентабельность не дотягивает до уровня 2022 года. Растут количество убыточных организаций и суммы этих убытков. Шлях, які нашыя суседзі пачалі 2 дзесяцігоддзі таму, нам давядзецца праходзіць пасля дэмакратычных зменаў у Беларусі. Гэта і эканамічныя ды прававыя рэформы для прыцягвання інвестараў і павелічэння долі прыватнага сектару ў эканоміцы. Гэта будуць і скарачэнні, гэта будуць і нейкія такі моцныя рэструктурызацыі, нейкія продажы нейкіх непрофільных частак гэтых кампаній. Но гэта неабходнае зло. І тут, конечно, патрэбіцца дапамога ў тым, каб нейкія сацыяльныя страты людзей ад гэтага неяк змягчыць. Гэта для людзей непасярэдна, якія там страцяць працу. Пры гэтым цяперашнія ўлады ўсцяж называюць беларускую эканоміку сацыяльна арыентаванай. А рост даходаў насельніцтва на мінулым усебеларускім народным сходзе назвалі адным з ключавых дасягненняў. Але па таннейшыя ды якаснейшыя тавары беларусы дагэтуль ездзяць у суседнія Літву і Польшчу. Ірына Дарафейчук, Белсат. Курс на айчынны відэаконтент гэтым разам узяла тэлекампанія ОНТ. Прапагандысты знялі свой першы ігравы фільм на замову Лукашэнкі. Тым часам на Беларусьфільме кажуць пра недахоп сродкаў і прафесіяналаў для вытворчасці новых стужак. Што ў такім выпадку аб'ядноўвае гэтыя установы, распавядзе Наста Печанькова. Тут тебе и вор, и маньяк, и клофелинщица. Дэкарацыі пастарунку і Вольга Няфёдова ў ролі сілавіка. Так выглядае тызер камедыі пра працаўнікоў запраўкі АЗС-1, першага фільму, знятага праўладнай тэлекампаніяй ОНТ. Яны правильно робяць, што здымаюць камедыі, а вось расіяне зараз актыўна здымаюць казкі, таму што зараз такія змрочныя часы такі контент вельмі і папулярны і мае попыт. Гэта фільм таксама, які пазбаўлены рэчаіснасці, ён там распавядае такую версію, калі версію Беларусі, то версію Беларусі пазбаўленую там палітыкі, сувязяў там з нейкай сучаснасцю. А пакуль ОНТ толькі пачынае сваю кінавытворчую дзейнасць, Беларусьфільм перажывае чарговы крызіс. Апошнім праектам студыі штучна стваралі бачнасць паспяховасці. На прэм'еры прымусова зацягвалі бюджэтнікаў і студэнтаў. Стужкі «Ліст чакання» і «На другім беразе» распавядалі гісторыі гэтых званых маленькіх людзей, доктара і партызана. У сучаснай моладзі ёсць патрэба на шчырасць. А тое, што робіць Беларусьфільм, гэта не шчырасць, гэта ідэалогія. Гэта вельмі штучная ідэалогія. І таму, у прынцыпе, сама гісторыя пра маленькага чалавека – гэта добры канцэпт, але так, як ён зроблены, гэта цалкам мінулае стагоддзе. Палепшыць сітуацыю нібыта мусіў конкурс сцэнараў, абвешчаны на пачатку года Мінкультам. У прыватнасці ўлады чакалі фільму вайскова-патрыятычнай тэматыкі пра герою спартоўцаў, працаўнікоў вёскі і, цытата, гераізм сілавікоў у жніўні 2020-го. За гэта праўладным творцам абяцалі 2000 беларускіх рублёў, вядомасць і прызнанне. Вось толькі сінопсісу пра падзеі 2020 года чыноўнікі так і не атрымалі.
Любы твор на тему 2020 года будзе моцна кантралявацца, цэнзуравацца, чысціцца міністэрствам культуры і ўвогуле карыстацца вельмі асаблівымі увагаю і нават, не ведаю, надзорам. Ну а каму патрэбны такі стыль працы, каму патрэбны такі гемарой і хто хоча, каб ягоны творчы працэс на кожным кроку, на кожным этапе кантраляваўся. Паводле праўладных кінематаграфістаў, цяпер Беларусьфільм выпускае максімум 3-4 стужкі на год, тады як цытата «У найлепшыя часы было як мінімум 7». Такі спад творцы ў першую чаргу патлумачылі недахопам грошай. Кино – деньги. Чрезвычайно затратное, технически требующее огромных усилий и средств искусства. Таксама ёсць праблемы з тэхнічным абсталяваннем і адсутнасцю прафесійных кадраў. Апошняе, паводле нашай эксперткі, адбылося не толькі праз ідэалагічныя чысткі, але і праз няўмелую арганізацыю працоўных працэсаў. Беларусьфільм это накіравана пераводзіў штатных супрацоўнікаў на, ну так бы мовіць, як бы праектную працу. І ён не мог на гэтым не згубіць, таму што ў краіне, дзе кінаіндустрыя не існуе ў прынцыпе, то бок не можа быць так, што прафесіянал перайшоў з адной студыі ў другую альбо з другой у трэцюю. Таму без сталага заробку ён папросту сыходзіць у іншыя сферы. Сярод іншага дзеячы кіно актыўна пераходзяць на дзяржаўныя тэлеканалы. Пры гэтым прапагандысты разам з Беларусьфільмам неўзабаве плануюць наладзіць вытворчасць айчынных серыялаў. Снимать сериальные линейки для телеканалов, в общем-то, это под силу любой стране, а тем более такой развитой, как Беларусь. У нас все для этого есть. У нас есть и Беларусьфильм, стремление и желание к этому, государственный подход. Осталось только бы платить. А што да першай кінаспробы ОНТ, прагляд поўнага метра стужкі прайшоў у закрытым рэжыме, а вось серыяльную версію камедыі абяцаюць неўзабаве паказаць і масаваму гледачу. Наста Печанькова, Белсат. Напрыканцы выдання вяртаемся да свята працы, якое актыўна адпрацоўваецца прапагандай рэжыму. Задзейнічаюць у так званых народных гуляннях найперш працаўнікоў бюджэтнай сферы і школьнікаў. У сцэнарах святкавання зноў прысутнічае тэматыка Другой сусветнай вайны, хаця да афіцыйнага дня перамогі яшчэ больш за тыдзень. Все идем на Первомай! Остановка, мир, труд, май! В детском садике и школе. Ведь сегодня 1 мая. И с наукой вышел в поле. В Беларуси праздник труда. Пряжу подает станкам. Вот водитель, на, держи. Песню спеть нам разреши. Страна моя родная, много мне лесов полей. Пожалуйста, билет. Всем участникам привет! Привет! Демонстрация идет. Там собрался наш народ. Свет и газ дает всем нам. Покой, счастье, жизнь здорова навсегда. Никому не превозмочь. Мимо точно не пройдешь. У вас крутая молодежь. Нет, девочки, становимся. Не надо. А лучше ложимся. Мы вообще на все согласны. Встанем, сможем и рванем. Дальше спирта. Кто не с нами, тот слабак. Это какой район такой красивый, колоритный? Воркута. Можно отойти, пожалуйста? Воркута? Воркута. Привет тогда из Расон в Воркуте.